Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Канстанціна і Яўстаха Тышкевічаў. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Род Тышкевічаў. Род Тышкевічаў – адзін з самых знакамітых родаў Беларусі. Пачынаецца ён з 15 стагоддзя ад такога баярына Тышкі, які служыў вялікаму князю літоўскаму Свідрыгайлу. Яны атрымалі даволі вялікія ўладанні, атрымалі герб Ляліва і пашырыліся настолькі, што род захаваўся да сучаснасці. Цяпер прадстаўнікі роду жывуць у самых розных краінах, ад Польшчы да Вялікабрытаніі. І гэты род, ён меў свае ўладанні на тэрыторыі сучаснай Беларусі, на тэрыторыі сучаснай Літвы і Украіны. Таму, канешне, Тышкевічы – гэта род, які даў шматлікіх дзяржаўных дзеячаў, якія займалі высокія пасады ў Вялікім княстве літоўскім і праславілі нашу краіну, нашу культуру, навуку. І сённяшнія нашы героі гэтаму толькі пацверджанне. Калі жылі браты і чым займаліся? Браты Канстанцін і Яўстах Тышкевічы, яны жылі абодва ў 19 стагоддзі. Канстанцін Тышкевіч, ён нарадзіўся ў 1806 годзе, памёр у 1868, а Яўстах, адпаведна, ў 1814 годзе, а памёр у 1873 годзе. Ну і трэба сказаць, што ў гэтым годзе мы можам адзначаць 210годдзе Яўстаха Тышкевіча. Героі нашыя сённяшнія, яны сапраўды маюць дачыненне як да круглых датаў нашай гісторыі, так і самае галоўнае для таго, што менавіта дзякуючы ім мы гэту гісторыю ведаем. Распавядзіце, калі ласка, нашым слухачам пра Лагойскі палац. Лагойскі палац – гэта рэзідэнцыя князёў Тышкевічаў, адна з галоўных. Яе збудаваў яшчэ бацька Канстанціна Яўстаха, яго звалі Пій Тышкевіч у 1819 годзе. Трэба сказаць, што на гэтым месцы стаяў палац калісьці драўляны, таму што Лагойск быў рэзідэнцыяй Тышкевічаў яшчэ раней, задоўга да 19 стагоддзя. Але ў 1819 годзе паўстаў такі мураваны палац, які меў дзесяткі пакояў, быў у 2 паверхі, быў такім выдатным помнікам беларускага класіцызму. На жаль, у час Другой сусветнай вайны ён быў фактычна цалкам разбураны. Але менавіта ў гэтым палацы быў першы беларускі музей старажытнасцяў, таму што менавіта там браты Тышкевічы, яны пачыналі свае калекцыі, якія праславілі беларускую мінуўшчыну, фактычна на ўвесь свет. З гэтым звязанае маё наступнае пытанне. Тышкевічы і музейная справа ў Беларусі. Па-першае, што абодва браты, Канстанцін і Яўстах, яны былі археолагамі. То бок яны займаліся раскопкамі, яны раскопвалі старажытныя курганы і здабывалі з зямлі тое, што пазней пачалі называць артефактамі беларушчыны. Самым, можа быць, вянцом іхнага такое даследчай і ўвогуле культурніцкай, падвижніцкай дзейнасці гэта была арганізацыя Віленскай археалагічнай камісіі 1855 годзе і арганізацыя Віленскага музея старажытнасцяў у 1856 годзе. Віленскі музей старажытнасцяў гэта ўвогуле іхны праект, за які яны змагаліся некалькі дзесяткаў гадоў. Таму што яны займалі розныя пасады. Там былі маршалкамі павятовымі беларускай шляхты, тады яшчэ існавала такая пасада. Яўстах Тышкевіч быў межавым суддзём нават. Яны праводзілі самыя розныя мерапрыемствы, якія дапамагалі арганізаваць жыццё ў Беларусі. Але з іншага боку, самым галоўным, да чаго яны імкнуліся, гэта ў нейкай ступені адрадзіць культурна-інтэлектуальнае жыццё. Атрымалі згоду ад расійскага ўраду на арганізацыю Віленскага музея старажытнасцяў.
Праўда, імператар Мікалай I ён напісаў так, што прыступаць да справы з разборлівасцю. Ну, на мове бюрократыя азначала, што не трэба спяшацца. Таму быў арганізаваны толькі пасля смерці Мікалая I, але яны паспелі падрыхтавацца. 3000 экспанатаў, будынкі Віленскага універсітэту, заалагічная калекцыя, арніталагічная калекцыя, калекцыя манетаў, калекцыя зброі старажытная, калекцыя старадрукаў. Увогуле 7 калекцыяў, якія паказвалі ўсю гісторыю ад самых старажытных часоў праз усё Вялікае княства Літоўскага да сучаснасці. Нам вядома колькасць артефактаў. У фондах, якія пастаянна папаўняліся, было больш за 9000 экспанатаў. Выстаўляліся не больш за 3000, калі браць самымі дробнымі экспанатамі. Праводзіліся экскурсіі. Экскурсіі былі 2 разы на тыдзень па 4 гадзіны. 4 гадзіны музей працаваў. І нягледзячы на такі абмежаваны час, 1000 людзей праходзілі за год. За 1856 год 7150 чалавек наведал гэты музей. Быў камітэт па арганізацыі музея. Уваходзіў Францішак Багушевіч, Уладзіслаў Сыракомля, уваходзіў Віктар Каліноўскі туды, Адам Ганорый Кіркор, які збіраў таксама ўзяты калекцыю. Былі людзі, якія прысылалі свае ўласныя кнігазборы, свае ўласныя артефакты. Гэта было справай грамадскай. І на ўрачыстае адкрыццё музея Уладзіслаў Сыракомля напісаў спецыяльную оду Віленскаму музею старажытнасцяў. Таму, канешне, музейная справа была вельмі важнай падзеяй для ўсяго беларускага жыцця тагачаснага. Раскажыце пра асэнсаванне гісторыі ў працах Канстанціна і Яўстаха. Яны вельмі сур'ёзна ставіліся менавіта да беларускай гісторыі. У час паўстання 1863 году музей быў фактычна зачынены. Не зусім быў зачынены, а пачалася рэарганізацыя гэтага музея. Таму што ў чым была праблема з гледзяча расійскага ўраду? У тым, што яны казалі, што гэты музей ён прапагандуе паланізм, польскасць. Ён казаў: мы сабралі толькі прадметы, якія належаць да літоўска-рускага народу. Вось яны называлі беларусаў літоўскі-рускі народ. І вось гэта канцэпцыя, тое, што ў літоўска-рускі, а фактычна беларускі народ мае ўласную гісторыю, гэта была цэнтрам іхных гістарычных поглядаў. Прыгадайце нейкія цікавыя факты з жыцця братоў Тышкевічаў. Іхныя навуковыя дасягненні яны былі прызнаныя далёка за мяжой. Напрыклад, Яўстах Тышкевіч, ён быў членам Капенгагенскай акадэміі навук дацкай у Даніі, членам Стакгольмскай акадэміі навук у Швецыі і членам расійскай акадэміі навук у Санкт-Петербургу. То бок гэта было не тое, што нейкія самавукі сабраліся, а гэта былі вучоныя гісторыкі еўрапейскага ўзроўню. І гэта паказвае тое, што наша гістарыяграфія, яна не бедная. Мы багатыя, толькі трэба адраджаць і засвойваць працы нашых папярэднікаў. Браты Тышкевічы прафесійна займаліся гісторыяй і археалогіяй. Іх навуковыя даследаванні добра вывучаны. Яны сталі значнай часткай беларускай этнаграфіі і музеязнаўства. А вы чуеце рэха іхняй спадчыны? Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!